Балуша, занясі гэта. Ты сама ведаеш куды. Зноў за сваё ўзялася. Не твоя гэта справа, што мне рабіць, а што не. Але ж калі даведаюцца, што будзе? А ты паклапаціся, каб не даведаліся. Не пайду. Добра, добра, я сама пайду. Мне няма што губляць, няхай усе чуюць. Ну, кіпучая ж у цябе кроў, як у бабкі-варашкі. Добра, іду. Але ў апошні раз. А ты лепш рукі чым займі, каб галаву астудзіць. І ўсё тое, што ўслыхне называецца. Любоў вялікая. Як бы за гэтую любоў мне калодак не паспытаць. Я дасылала за табой тройчы. Што за зло ты супраць мяне маеш, што ў гэтую нядзелю ты да мяне не прыходзіў? Няўжо я цябе закранула тым, што дасылала за табой? А табе, я бачу, не люба. Калі б табе было люба, то ты б вырваўся з-пад людскіх вачэй ды прыімчаў. Калі ж нават сталася так, што я цябе па сваёй неразумнасці закранула, калі ты пачнеш надо мной насміхацца, то няхай судзіць цябе Бог і моя худасць. Перадай сваёй гаспадыне, што я вярнуся з паходу са славай і багатай здабычай. І тады, як належыць мужу добрага роду і ваяру, з дарамі прыйду да яе. Негожа нам сустракацца па начох, як злодзеям ці халопам. Няхай не піша мне больш. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі і якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? Мяне завуць Кацярына Ваданосава, у эфіры праграма «Нітка зорка». Я ўмею шыць, вышываць, ткаць і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра бляск і нястачу ранняга сярэднявечча. Калі мы чытаем кніжкі ці глядзім фільмы пра ранняе сярэднявечча, пра якога-небудзь Рагвалода ці, напрыклад, Рагнара Лодброка, мы заўсёды ўяўляем сабе сінюшныя колеры, бруд, антысанітарыю. Ці напраўду гэты час быў такім? Ці напраўду людзі не бачылі нічога больш яскравага за пахмурнае неба над галавой і карычневую жыжу пад нагамі? Ці было ў іх разуменне прыгожага, моды, эстэтызму? Гэта цікавае пытанне. Давайце разбірацца. Безумоўна, нашыя продкі таксама цудоўна разумелі, дзе прыгожае, дзе непрыгожае, дзе эстэтычнае, дзе неэстэтычнае. Яны так жа сама, як і мы, любілі яскравыя стракатыя колеры, любілі прыгожа апранацца. Адкуль мы гэта ведаем? Это доўгая гісторыя. А пачну я з бяросты. Наіўна думаць, што усе нашыя продкі 1000 гадоў таму былі скрозь цёмныя, неграмотныя, неадукаваныя. Яны, так жа, як і мы, умелі, напрыклад, пісаць лісты. Мы пра гэта ведаем, дзякуючы берасцяным граматам, маленькім кавалачкам бяросты, на якіх напісаныя розныя літары пасланні. Вялікі адсотак жыхароў старажытнай Русі ведаў грамату. Безумоўна, кнігі пісаліся на пергамене, яны былі ўрачыстыя, шыкоўныя. Але калі, напрыклад, чалавеку трэба было напісаць запіску каханай ці некую даўгавую распіску, то ён спакойна мог скарыстацца кавалкам бяросты, на якой жалезным сцілусам, такой спецыяльнай палачкай, выдрапавалі літары. Першую берасцяную грамату знайшлі і прачыталі ў 1951 годзе. І з таго часу штогод знаходзяць все новыя і новыя граматы. Іх ужо амаль 2000, калі я не памыляюся. Нават у Беларусі знаходзяць берасцяныя граматы, напрыклад, у Віцебску. Канешне, яны захоўваюцца не паўсюль, толькі ў тых месцах, дзе глеба вільготная, балоцістая, дзе добра захоўваецца арганіка. Але змест іх настолькі разнастайны, што вам проста не перадаць. Ёсць, напрыклад, цэлы 100 грамат, якія захаваліся ад хлопчыка, якога звалі Анфім. Яму было гадоў 7, і ён калісьці згубіў цэбар
у якім былі ўсе ягоныя граматы, дзе ён вучыў азбуку, дзе ён маляваў малюнкі сябе, нейкіх пачвар, сваіх сяброў. Яшчэ мне падабаецца вельмі берасцяная грамата нумар 751. Там жанчына піша ліст свайму каханаму, маўляў, я 3 разы пасылала за табой, а ты ўсё ніяк не прыйдзеш да мяне. Што кепскага я табе зрабіла? Это суцэльная драма. Па сутнасці, падобныя граматы былі аналагам нашых сучасных смс-ак. А яшчэ я вельмі люблю грамату нумар 1189. Яе знайшлі толькі гэтым летам. Яна невялікая, вось такая, маленькімі літарамі. На ёй напісана «От Прокошы к Нечаеву». А потым вялікімі літарамі напісана «Удовіся». Это яшчэ лепей, чым «Автор выпей яду». Вельмі лаканічна і кітка. Я думаю, што калі адрасант атрымаў гэтую грамату, ён адразу зразумеў, што чымсьці не дагадзіў свайму адрасанту. Зараз я займаюся тым, што даводжу гэтыя кавалкі да ладу. Я раблю іх больш гладкімі, больш мяккімі, каб потым можна было сшыць іх у будучы каркас для галаўнога ўбора. Напэўна, кожны з нас хоць раз у жыцці хацеў стаць альбо суворым вікінгам, альбо выкшталцонай князёўнай, ці, можа быць, імклівай лучніцай, ці нават купцом, які пералічвае срэбраныя дзірхамы. У вас для гэтага ёсць цудоўная магчымасць. Прыязджайце ў парк культуры Карытін. Тут пабудавана цэлае раннесярэднявечнае гарадзішча, а мары мусяць здзяйсняцца. Вы можете запытацца, навошта бяроста мне. Я ж нікому не дасылаю любоўныя пасланні на ёй і нікому не жадаю засіліцца, і даўго ў мяне таксама няма. Справа ў тым, што для нашых продкаў бяроста была такім універсальным матэрыялам, па сутнасці аналагам пластыка для нас. Гэта танна, гэта зручна, яна белая, яна тонкая, яна лёгка гнецца, і яе можна выкарыстоўваць па розных прызначэннях. Напрыклад, у курганах крывічоў часта знаходзяць жанчын у галаўных уборах, зробленых акурат з бяросты, каркас для шапачкі валасніка. І акурат такой шапачкай я зараз і займаюся. Я спрабую зрабіць сабе сапраўдны, аўтэнтычны галаўны убор з бяросты. Няхай ніхто яе і не ўбачыць, таму што яна будзе ў будучыні абцягнутая скурай і тканінай. Знаходкі ў курганах чапцоў на лубяной аснове ці на аснове з бярозавай кары з'ява абсалютна нерэдкая для Беларусі. Напрыклад, у вёсцы Юдзічы на Пасоджы была знойдзеная жанчына, у якой акурат быў такі самы убор, да яго былі прывязаныя шкляныя бісерынкі, пацеркі і яшчэ костачкі, вішнёвыя костачкі з прасвідраванымі адтулінамі. Таксама падобна кшталту убор быў знойдзены ў вёсцы Каменка Рагачоўскага раёну. У Чачэрскім раёне быў знойдзены галаўны убор, таксама з лубу, з раменьчыкамі, са скроневымі кольцамі. Большасць тых шапачак, якія былі знойдзеныя на тэрыторыі Беларусі, абцягнутыя не толькі тканінай, шаўковай ці палатнянай, але і скурай таксама. Зараз я акурат займаюся гэтым этапам працы. Мне трэба размеціць кавалак скуры і потым з дапамогай клея яго нанесці на маю лубяную аснову. Залатыя стужкі, шаўковыя тканіны, шкляныя пацеркі і бісер – гэта тое, што ішло да нас з далёкіх, ледзьве не казачных краін, такіх як Сагдыяна, арабскі халіфат, Візантыя. Напрыклад, тканіна, якой аздобленая мая сукенка, гэта копія візантыйскай тканіны святога Свяра, 5-го абата Сен-Кале. Увогуле, з гэтым Свярам цікавая гісторыя. Ён памёр яшчэ ў 7 стагоддзі, але потым яго то даставалі з грабніцы, то зноў туды складывалі і ўрэшце рэшт загарнулі ў плашчаніцу, копію якой вы бачыце тут. Такая тканіна называлася лампас. Але вы можете запытацца,
Кацярына, а пры чым все гэта лампасы, севіяры і шаўковыя тканіны да Беларусі? А я вам адкажу, справа ў тым, што на Беларусі знаходзяць амаль такія ж кавалкі тканін, нават з грыфонамі, вытканымі на іх. Гродна, Давыдгарадок, Мінск, Новы Быхаў, Навагрудак, Мазыр, Тураў. Паўсюдна, дзе дазваляе кіслотнасць глебы, археолагі знаходзяць шоўк. Так што не такія ўжо і варвары былі нашыя продкі. Зараз я абцягваю сваю нарыхтоўку, якая ўжо са скурай, тканінай, якая будзе бачная з-пад галаўнога убруса, такой вялікай хусткі, якая будзе на галаве зверху. Калі меркаваць паводле археалагічных крыніц, сярэднявечча было не шэрае і не бруднае, яно было стракатае, яно было пярэстае. Сучасныя гісторыкі пішуць, што яно было не цёмным, а рознакаляровым, таму што нашыя продкі страшэнна любілі дарагія тканіны. Яны любілі розныя колеры, якіх ім бракавала ў паўсядзённым жыцці. Яскравы чырвоны, які здабываўся шляхам фарбавання марэнай, альбо яскравы сіні, які здабывалі з індыга. Таксама найвышэйшым пілатажам і прыкметай дабрабыту і ладу у сям'і было выкарыстанне шоўку, шаўковых тканін. Канешне, яны вельмі цэніліся, яны былі страшэнна дарагімі. Умоўна кажучы, за такі вось кавалачак шоўку можна было аддаць некалькі залатых пярсцёнкаў. І такія кавалачкі ніколі не выкідаліся. Яны выкарыстоўваліся нанова, штораз, перашываліся з аднаго месца на другое. І вось сёння я акурат хацела бы аздобіць свой галаўны ўбор кавалачкам такога сіняга, цудоўнага шоўку. І вельмі гістарычна тое, што яго ў мяне застаўся невялічкі кавалачак. І акурат прыкладна столькі яго магло быць у якой-небудзь заможнай жанчыны, можа быць, нават княскай дачкі. А калі які-небудзь ваяр прыносіў сваёй каханай абрэзкі шоўку ці шкляныя пацеркі, канешне, ён мог прэтэндаваць на яе руку і сэрца. Чаму не? Я лічу, што я не горшая за тагачасных паненак, старажытных крывічанак, таму мой галаўны ўбор будзе аздоблены бісерам і пацеркамі. Пацеркі зробленыя з металу, а таксама з прасвідраванай косткі, касцяныя, вось гэтыя беленькія. А бісер шкляны, сіні, бісеру нашыя продкі надавалі сімвалічнае значэнне. Нездарма існуе ў святым пісанні выраз «метаць бісер перад свінямі». Гэта значыць, не раскідвайся сваім розумам, сваімі ведамі перад тымі, хто гэтага не ацэніць. Старажытны летапісец, аўтар аповесці мінулых часоў, вельмі лісліва адзываўся пра княгіню Вольгу. Ён пісаў, што яна сярод усіх іншых людзей свецяшыся, акі бісер в кале. Я не думаю, што нам бы паліслівіла падобнае значэнне, але для тых часоў гэта было цалкам прымальна і, напэўна, нават прыемна. І мне падаецца, што гэтая метафора з бісерам, княгіняй Вольгай вельмі добра адпавядае і адлюстроўвае тую эпоху, пра якую мы з вамі сёння гаварылі. Гэта і бруд, і прыгажосць, і высокая, і прыземленая, і цудоўныя храмы з фрэскамі, і простыя сялянскія хаты. Тут усё. І шкляны бісер, і шаўковыя тканіны, і пах зямлі, глебы, і чыстая вера ў лепшае жыццё. Мне страшэнна хочацца паглядзець, што атрымалася. Што гэта за мікс бярозавай кары, лёну фарбаванага ўручную, шоўку, касцяных і шкляных пацерак.
Ой.